Добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чакайце Новы год. Я таксама нават ёлку дома прыбрала па-святочнаму. А пакуль прыбірала, то задумалася, што я ведаю пра ёлку, акрамя таго, што яна вечна зялёная, расце ў лесе і пад ёй знаходзяцца падарункі на Новы год. Больш нічога. Малавата ведаў пра лясную прыгажуню, вырашыла я. І пайшла гартаць энцыклапедыю. Залезла ў інтэрнэт і вуаля! Зараз столькі ведаю, што разумнік Лесік разіне рот. Запрашаю вас на урок біялогіі. Тэма елкі. Так, ці ўсё ў мяне гатова? Так. Шытак, алоўкі, засталося дачакацца вучняў. Добрага ранку, Кася. Вітаю вас, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры. Добрага ранку усім. Уладкоўвайцеся зручней і пачнем урок. Які урок, Кася? Што ты прыдумала? Відаць, Лесік, трапілі мы не на перадачу, а ў школу. Малайчына, Патап, ты ўсё правільна зразумеў. Не, выбачайся, але мяне вучыць не трэба. Я сам каго хочаш навучу. Паслухайце толькі, у нашым класе зазнайкі. Думаеш, Лесік, што ты ведаеш усё на свеце? Шмат чаго ведаю. Вось зараз мы гэта і праверым. Правярай, я не баюся. Паглядзіце, які смелы вучань. Цікава, а які урок у нас будзе зараз? Урок біялогіі, мае даражэнькія. Калі ж ты назапасіла столькі ведаў па біялогіі, Кася, каб праводзіць урок? Не турбуйцеся, Лесік, на гэтым тыдні зацікавіла мяне адна тэма. І якая ж? Вось гэтая. Але жарты ў бок. Сёння наш урок па тэме елкі, і мы пачнем з запытвання. Ой, колотимся от страху. Тэма елка, ха-ха-ха. Пакідай свой жарты, разумнік Лесік. Так, у каго ў класе мала адзнак? Так. Ах, у Лесіка. У мяне па біялогіі дастаткова адзнак. Па тэме елкі ў цябе яшчэ няма ніводнай. Таму апытванне пачнем з Лесіка. Я гатовы. Так, елка доўгажыхар ці не? Колькі яна можа пражыць у дзікай прыродзе? Елка доўгажыхар, настаўніца. Калі елку не высекуць перад раством ці Новым годам, яна пражыве аж 300 гадоў, а бывае, што і 600. Бач ты, гэта ён ведае. Правільны адказ. Елкі сапраўды доўгажыхары, калі іх не высякаюць людзі. Малайчына, Лесік. А хто гэта размаўляе падчас урока? Патап? Што ж, зараз і ў цябе, Патап, будзе магчымасць высказацца. Ну і строгая у нас настаўніца. І не кажы. Размова ў класе. Пытанне да Патапа. Што звязвае елку і музычныя інструменты, ведаеш? Ведаю, з драўніны елкі вырабляюць музычныя інструменты з дзівосным гукам. А калі добра падумаць? Нават і тады. Валокны ў драўніне елкі размеркаваны раўнамерна, таму гук там рэзаніруе. Дарэчы, верхнія дэкі скрыпак італьянскіх майстроў, у тым ліку Страдзівары, зроблены з елкі. Пераканалі. Правільны адказ, Патап, і важкае дапаўненне ад Лесіка. Сяброўская падтрымка, настаўніца. Безумоўна. І апошняе пытанне ў мяне да вас. Чым на самой справе з'яўляюцца шыпулькі елкі, так званая ігліца? Ніяк не калючкамі вожыка. Гэта відазмененыя лісты дрэва. Так, і ўвосень елка скідвае 7-ю частку сваёй ігліцы, а ўвесну вырастае новая. Ну і вучні, сапраўдныя батанікі, усё ведаюць. Нават тое, што ў яловай ігліцы шмат вітаміну С. І тое, што прыгатаваны з ігліцы настой дапамог камандзе знакамітага мараплаўца капітана Кука паспяхова змагацца з цынгой. Хваробай, выкліканай недахопам вітамінаў. Ой, вундеркінды, цудоўна адказвалі на нашым уроку. І якія ў нас з Патапам адзнакі? Так, выдатныя. Дарэмна я была строгай настаўніцай. Вы мяне парадавалі сваімі адказамі. А зараз дзынь-дзынь, перапынак. Запрашаю ўсіх на мульцік. Давайце глядзець. Ой, на самом цікавым
цікавым месцы прыпыніўся мульцік. Не хвалюйся, Кася. Праз некаторы час даведаемся, чым скончылася гэтая гісторыя. Я ўпэўнены, што дзеці абавязкова сустрэнуцца са сваёй матуляй. Ой, не ведаю. Гэтая пурга такая злая і жудасная. У казках добро заўсёды перамагае ліха. Абавязкова. Слухайте, а вам нікога не нагадвае пурга ў гэтай гісторыі? Снежную каралеву. Толькі пурга забрала не хлопчыка, а матулю 2 дзетак. Так, мне таксама пурга падалася падобнай да снежнай каралевы. Але калі Герда выратавала Кая, то ў дваіх дзеці абавязкова знойдуць сваю матулю. Паглядзім, шлях да жылля пургі складаны. На поўначы насамрэч зімы суровыя, цяжкія. Маразы, завірухі. І ў дадатак палярная ноч, амаль паўгода. Бачу, вы шмат чаго ведаеце пра крайнюю поўнач. Ты падводзіш да таго, каб згуляць у веру-не веру? Вы не супраць? Пра тундру, напрыклад. Я за. Там зімы ого-го, не раўня нашай беларускай. Згодны, вось наш памочнік. Так, факты пра тундру. Гатова. О, факты ўражваюць. Што там, Лесік? Пачакай, Кася, я хуценька падрыхтую пытанне, а вы пакуль з гледачамі працяг мульціка паглядзіце. Добра. Ну што, злую пургу перамаглі? Дзеці перамаглі яе, знішчылі сонечнымі промнямі і выратавалі з палону сваю матулю. Ах, растаяла пурга. Добро, як заўсёды, перамагло. І мы з Патапам і гледачамі пераможам у гульні веру-не веру. Ха-ха, зараз пабачым, Кася. Лесік, задавай пытанне, а я буду лавіць вашы адказы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Пытанні будуць пра тундру, памятаеце? Так, мы ж дамовіліся. Слухайце першае пытанне. Ці верыце вы, што летам у ліпені і жніўні сярэдняя тэмпература ў тундры вагаецца ў межах 5-10 градусаў? Усяго? У самыя гарачыя летнія месяцы ад 5 до 10 градусаў? А што тут дзіўнага? Тундра – тэрыторыя вечнай мерзлаты. Таму там холодна нават летам. І гледачы згодныя з намі. Мы верым, Лесік, што ў тундры летам усяго 5-10 градусаў цяпла. Не баракі і жыхары. Правільны адказ, малайцы! Зіма ў тундры цягнецца 8, а часам нават 9 месяцаў. А ў кароткі перыяд пацяплення зямля адтайвае ўсяго толькі на 30 сантыметраў у глыбіню. Таму і растуць там у асноўным толькі імхі ды лішайнікі. А морква з капустай не расце. Я на поўначы жыць не хацела б. А як жа нашы далёкія сваякі, арктычныя зайцы? Нічога, прызвычаіліся да суровых умоў. Экстрэмалы. Відаць, не ведаюць, што ёсць мясціны з лагодным кліматам. Не пашанцавала ім. А зараз другое пытанне. Увага! Ці верыце вы, што ў тундры процьма казурак крывасмокаў? Верыце? Зямля ў тундры холодная нават летам. Адкуль там возьмуцца казуркі? Ой, нават не ведаю. Што ты думаеш, Патап? Думаю, казуркі летам могуць там з'яўляцца, бо там ёсць забалочаныя мясціны. Ведаеш, Патап, і нашы гледачы падтрымліваюць твой адказ. Вось бачыш. Лесік, мы адказваем, што верым. Правильно, малайцы! Ура! У тундры крывасмокі-казуркі з'яўляюцца ў перыяд пацяплення, калі актыўна растае снег і ў паветры рэзка падымаецца вільготнасць. Тады ад іх пакутаюць і жывёлы, і людзі. Мало таго, што лета кароткае і халоднае, дык яго яшчэ азмрочваюць казуркі-крывасмокі. Суровыя ўмовы. І не кажы. Слухайце апошняе пытанне. Ці верыце вы, што зімою падчас палярнай ночы у тундры пануе апраметная цемра? Цёмнай ноччу у холоднай тундры. Веру, Лесік, веру, што там апраметная цемра. Жах. А я не веру. Хутчэй за ўсё, там прыцемкі ад святла зорак і месяца. А ў першай палове зімы прыгожае паўночнае зянне. І гледачы так гавораць. Правильно!
Калі свецяць зоркі, то над тундрай прыцемкі, бо снег адсвечвае іх святло. А падчас паўночнага ззяння становіцца па-сапраўднаму бачна. Неба зіхаціць стужкамі самага рознага колеру. А я думала, што калі палярная ноч, то цемра цямнюткая. Ужо ведаеш, што гэта не так. Дзякуй, Лесік, за цікавую гульню. А зараз давайте усе разам паглядзім цікавы мультфільм. Цудоўны мультфільм, але прыйшоў час развітвацца. Зусім ненадоўга. Вясёлага і цікавага вам дня, дзяўчынкі і хлопчыкі. Багатага на прыгоды і прыемныя сюрпрызы. А мы сустрэнемся з вамі зранку У нашым добраранку! Будзе, як заўсёды, незабывальна.